І смех, і грэх. З турэмным мінулым змагар, ці то берагі пераблытаў, ці то паверх, па галавах прэцца наверх. У даверлівых ненавязліва дабіваецца грошай на павер. Паверце, у барацьбе з рэжымам ён люты звер. Не вытрымлівае напружання аголены змагарскі нерв. Незнаёмы з паняццем сорам, не прыхоўвае аб'юзу дар. Па змагарскай салідарнасці наносіць сакрушальны удар, блізкі знявагі ўсім, хто стаіць на дарозе, можна ў спіну, можна ў твар. Распіхвае персанал то локцем, то плячом, то, даруйце, лычом. Заточку па самую рукаятку загнаў змагарству ў спіну. Няўжо завербавалі вязня рэжыму? Людцы мілыя, чулі, што вярзе, што меле яно? З чаго гэтае, даруйце за падрабязнасці, звяно стала зразумела, калі першы лед пурнуў з разбегу ў магчымасцей акно. Больш не завуць, у гульнёвай astаўляюць. Або страптывага на прыгуменні заўляюць. Сезон серыяла «Гусыня і гусь» і тое, як жыве раней невядомая нам Беларусь.